Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І наш чарговы госць гэта намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Станіслав Салавей. Добрый дзень, спадар Станіслав. Прывітанне. Сустрэліся мы з вами сёння з нагоды, безумоўна, звязанай з медыцынай, са станам медыцыны, аховы здароўя увогуле у Беларусі, і з такой асноўнай нагодай стаў такі незалежны аналіз сістэмы аховы здароўя, які зрабіла група актывістаў незалежнага прафсаюза медыкаў пад вашым кіраўніцтвам у супрацы пры судзейнічанні фонда медыцынскай салідарнасці Беларусі Баймедсол і медыапраекта «Белыя халаты». Але давайте з самага пачатку. Што стала нагодай, што стала падставай для таго, каб вы сабраліся такой камандай грунтоўнай і вырашылі чарговы раз правесці аналіз стану сістэмы аховы Беларусі? Тут гэта тое, што мы рабілі апошнія гады 3-4, то есть памалётку собираючы дадзеныя з розных крыніц, аналізую іх і іншыя, але такі спускавым трыгерам, каб уже трохі пачаць гэта публічыць больш-менш цалкам, а не якімі фрагментамі. Гэта быў артыкул на СБ Беларусь сёння, якая у нас цудоўная медыцына, як все добра працуе, якая у нас добрая сістэма аховы здароўя. Вось вырашылі прайцісь па пунктам, якія яны агучвалі, просто можна дастучацца да таго, што ўсё ж такі не. Так добра, на жаль, не бывае. Можа толькі нават ад чыноўніка, калі апісваць тое, што яны лічаць, нават там можна знайсці прызнакі прыкметы катастрофы. Давайте мы яшчэ раз, так бы мовіць, не толькі адштурхнёмся ад гэтага артыкула, які стаў, як вы кажаце, таким спускавым крючком для того, каб вы ўжо сказали: ах, вот так, зараз мы вам прааналізуем і пакажам. Але ўзгадаем яшчэ словы аднаго дзеяча, адзінага, як ён сам кажа, палітыка ў Беларусі, сапраўднага, Лукашэнкі, які некалькі разоў ён гэтую тэму затрагіваў, распавядаючы пра тое, што, як у працяг гэтай выдатнай карціны, якую намалявалі прапагандысты з СБ, пра якая класная медыцына, якія класныя умовы, якія там новыя шпіталі будуюцца, старыя мадэрнізуюцца, лепшая сусветная тэхніка сусветнага ўзроўню пастаўляецца ва ўсе лагойскія паліклінікі і гэтак далей. І Лукашенко кажа: чарга стаіць вось з гэтых збеглых медыкаў на мяжы, вось здесь ты там под Брэстам, на каленях ужо просяцца хаця б прабіркі мыць ды тампоны выкідаць, насіць на сметніцу, але каб дома у родным шпіталі. Вы скажите, там нумаркі ў этой чарзе выдаюць, у вас які нумарок на вяртанне? Я могу толькі запытаць, а гэтыя медыкі зараз з намі ў комнаце ці не? З намі можа і не, но з Лукашэнкам-то дакладна. Верагодна. Калі мы пабачым на гэту камісію па вяртанні, калі не блыту, там менш за 100 зваротаў за апошні год, і гэта агулам, не толькі медыкаў. А колькасць медыкаў, якія кожны паўгады здаюць настрыфікацыйны экзамен у Польшы, яна лічыцца уже нават, наверное, не сотнямі. Гэта сапраўды просто магутны поток, які з'язджае, і менавіта таму ён заўсёды звяртаць да гэтай темы, што вам там ніхто не дасць працаваць, вы там будзеце другога сорту, там будзеце выносіць толькі сметнікі, ніколі не будзеце лекарамі, і толькі тут вось вас сірых і убогіх мы прыюцім і дадзім вам права працаваць. Гэта просто такая мантра, якую ён заўсёды паўтарае. І гэта добрая адзнака таго, што сапраўды гэта праблема вельмі турбуе ўладу, што лекароў не хапае, і маштабы адтока настолькі вялікі, што яны нават заплюшылі вочы на грошы і забаранілі платнае, можна так казаць,
платную адукацию для медиков, павялічылі тэрміны адпрацоўкі для цэлевікоў з 2 до 5 і вельмі моцна нарасцілі колькасць гэтых цэлевікоў з надзеяй, што калі за 2 года ты уже не прырос к месяцу, за 5 100% прырасцеш, а там можа пойдзеш да ардынатуры, каб змяніць спецыялізацыю ці нешта лепшага разумець як рабіць, а там яшчэ 5 гадоў адпрацоўкі. Вось так уже і дапрацуеш ты у гэтым, умоўна кажучы, лагойску до пенсии. И что самое не дзіўнае в прынцыпе про гэта мы поговорим з вами пазней, але калі у 20-м годзе, там может 21-м годзе там медыкі з'язджалі ад палітычнага пераследу, часткова і до гэтага часу працягваюць з'язджаць, але вельмі шмат медыкаў і тады, а цяпер тым больш з'язджаюць менавіта з эканамічных прычынаў з аднаго боку, з другого боку, з прычынаў рэалізацыі сябе. То так яно выглядае, таму што вось гэтая лічба про тое, што вы сказалі, на сотні ідзе ўжо лічба про тых, хто пацвярджае сваю кваліфікацыю і працуе толькі ў Польшчы, это выбачайце, ўсё ж таки сур'ёзна. Глядзіце, тут я трошки не згодны. На жаль, адток медыкаў з Беларусі ён быў і до 20-го года. То есть калі паглядзець там Гёте-інстытут образца 16-го, там амаль траціна будзе студэнтаў, хто вучыць нямецкую мову, будзе лекарамі. Вось гэта першае. У 20-м сапраўды і 21-м яно павялічылася, бо вельмі добра атрымалі стымул тыя, хто выходзіў на пратэсты, или тыя, хто планаваў з'язджаць, просто зрабіць гэта як мага хутчэй. Трэба разумець, што лекараў бракуе і ў Еўропе таксама, і менавіта там тая ж Польша, тая Нямецчына адчынілі дзверы і зрабілі вельмі добрыя умовы для прыезду, для старту. То есть у Польши до апошняга года была практика, что ты можешь знайсці себе место працы нават без документальнага подтверждения знаний мовы польской, атрымаць часовае право працы, атрымліваць еўрапейскую зарплату і за 5 гадоў паздаваць гэтыя экзамены. Разница ў зарплаце просто колоссальная, там у 4, 5, 6 разоў, таму гэта вельмі добрый стымул. Калі на гэты стымул дадаць тое, што за твоё меркаванне ты можаш быць пазбаўлен працы, што ты павінен хадзіць там да замка безопасности і ён будзе праглядаць твой телефон, ці далей што такое, щось такога, выбачаюся, але гэта вельмі добры стымул з'ехаць больш. У 2020-м у серпні, калі я не блытаю, польскі міністр аховы здароўя заявіў, што за гэты год мы выдалі 2000 дазволаў на часовую працу, на дазвол на часовую працу лекарам, 1000 з іх з Беларусі, 1000 з Украіны. Гэта толькі за 2020 год, нават не за поўны. І гэта толькі часовая праца. Той, хто прайшоў праз паўнавартасны путь, праз экзамены, праз стажыроўкі і далей, гэта асобная крыніца, скажем, асобна будзе колькасць. Таму 1000 беларускіх лекароў працуюць толькі ў Польшы, 1000 толькі ў Нямецчыне. Я буду здзіўлены, калі мы знайдзем у Польшы горад, где няма ніводнага беларускага лекара у шпіталі. Гэта немагчыма. А можа нават няма ў Польшы шпіталя, дзе не працуе ніводнага выпускніка медыцынскай установы беларускай. Можа, у них уже зараз польскае грамадзянства, але яны былі беларусамі, скончылі беларускі вуз і просто пераехалі, там натуралізаваліся па часу, там па карнях ці нешта іншае. Гэта катастрофа для сістэмы, таму яны і спрабуюць гэта зачыніць. То есть тое, што робіць наша дзяржава, мы бярэм больш, чым нам патрэбна студэнтаў, выпускаем амаль усіх, там пляваць на адсеў, пляваць на паспяховасць, так больш-менш усіх выпусцім вельмі хутка, там не за 5 гадоў яго больш, а за год падрыхтуем яго, скажем, што ён спецыяліст, адправім працоўваць, стыдзе там 20-30%, нават 40, як зараз. І што, мы новых падрыхтуем і новых дашлем да працаваць. То есть, калі ў Краснаполі толькі 2 з 10 выпускнікоў медычных устаноў затрымліваюцца пасля сканчэння гэтай прамысловай працоўкі, гэта катастрофа, але калі ім прысылаюць кожны год там па десятку новых, гэта не катастрофа, гэта такая праца сістэмы. Але в умовах скарачэння нараджальнасці гэта працаваць далей не будзе. Так, у ВНУ заўсёды хтось будзе паступаць, а уже у каледжы, на жаль, мы атрымліваем просто жадаеш, прыхадзі. Просто дыплом ёсць,
Прыходи, будешь навучацца. І гэта просто особая тэма абесцэнены труд медычнай сестры ў Беларусі, тое што там вельмі хуткае навучанне, вельмі непаважнае становішча, вельмі нізкія заробкі далі па спісе, але сістэма будзе буксаваць. І трэба дадаць тое, што медыкі ў Беларусі выконваюць вельмі шмат немедыцынскіх спраў. То есть прыходить на візіты, на патронаж там к 7гадовому хлопчыку, паглядзець, у якіх умовах ён жыве, прабачце, гэта не сацыяльная служба. Гэта так можа быць вельмі важным, але гэта выконваюць іншыя. То есть лекар не должен прытушыць пажар, а пажарнік не должен прыязджаць рабіць аперацыю, іначе гэта будзе нешта глупа працаваць. У нас дагэтуль скорая помощь можа быць, і нават чыноўнікі пра гэта пішуць, прыехаць таму, што вось галава ў мяне трохі бубо, я выклікаю хутка, яна прыедзе. Ці там завезіце мне ў шпіталь, бо мне так просто вырашыў, чаму бы мне так не скатацца. Ці выклікаць педиатра, таму што у дзіцёнка там 39 тэмпература. Гэта просто пасуе якасць медыцыны, і потом мы будем здзіўляцца, што у нас там вялікія чэргі пад паліклінікамі, а калі чыноўнікі що патрабуюць ад лекароў прымаць да апошняга пацыента, чаму мы здзіўляемся, што у нас там 3 хвілінкі на пацыента, і 100% лекар штосьці прапусціць. Гэта просто немагчыма, гэта канвейер тут якасна працаваць. Таму мы жадаем чаго? Якасці і эфектыўнасці. Эфектыўнасць, вось добры паказчык. Тыя планы, якія чыноўнікі спусцяць, яны будуць выкананыя, але праз падману хлусню, потому что па-іншаму не можа быць зраблёна. І ось атрымліваецца, што у Брэсце і параўнанні з Гомельшчынай у 4,5 раза розніца між сардэчнымі хваробамі. Я выбачаю, што гэта як магчыма ў Беларусі. Хлусня. Калі вось так зараз не ўсіх, конечно, але шмат каго набіраюць по такім прынцыпе, хочаш ідзі там, ці там можаш, не можаш, выпусцім і гэтак далей, то што будзе далей? Тыя, хто сапраўды маюць здольнасці, тыя, хто сапраўды маюць кампетэнцыі, яны будуць з'язджаць, а тыя, хто кампетэнцыяў асоба не мае і шансаў пацвердзіць дыплом не маюць, яны будуць заставацца, то бок узровень медыцыны. Глядзіце, з такім я не пагажуся, таму што шмат вельмі моцных беларускіх лекароў, вельмі таленавітых засталіся ў Беларусі, не все жадаюць з'ехаць, то есть сапраўды з'ехаць у міграцыю гэта непросты выбор, гэта вельмі цяжка, гэта новая мова, гэта новую умовы жыцця, гэта яшчэ там цэлае кола пекла праз экзамены, але гэта добры стымул. Вельмі шмат цудоўных беларускіх лекароў засталіся, які вельмі такіх пасрэдных беларускіх лекароў з'ехалі і пацвердзілі дыпломы. Тут гаворка про тое, што умоўна кажучы, вы узялі найлепшыя абітурыенты, могуць вырашыць, што просто мы поедем у Мюнхен вучыцца, мы поедем там у Варшаву вучыцца, таксама бескаштоўна, але мы не будем потом ісці по гэтаму размеркаванню і маршыраваць строем, ходзячы на военныя зборы. Яны вырашылі, і мы просто атрымаем нобелевскую лаўрэат, будем пісаць праз 30 гадоў, то вось у нас з'явіўся нобелевскі лаўрэат з беларускімі каранямі. Як і скончыў там варшавскі універсітэт, працаваў там всю жизнь там у Варшаве і атрымаў нобелевскую прэмію, і мы будзем ім ганарыцца. Але па факце беларускія грамадзяне не будуць магчымасці у яго лікавацца. То есть мы страцім таленты. І, на жаль, тая статыстыка, якая кажа, што беларусы паміраюць раней, гэта таксама вынікае ў том ліку з ад'езда шмат количества лекарэй, з неэфектыўнай сістэмы апекі здароўя. Трэба разумець, што 10% сістэма аховы здароўя ўплывае у здраваахвярнення на працягласць жыцця грамадзяніна, а астатняе это генетика, экалогія, пытанне, здаровы лад жыцця, але гэта таксама цэлых 10%. І тыя спецыялісты, якія паз'язджалі, можна вспомніць, дзе зараз Андрэй Любецкі. Адзін з найлепшых хірургаў сидзіць у турме, працуе на фабрыкі, бо ён абразіў Санцэлікага. Выбачаю, так можна вспомніць вельмі шмат анекдотаў, вы можете перадаць яму, што я таксама на яго пляваць хацеў. Так і здесь. Еще ж таки мы не у младшай школе, што абраза кагосьці павінна быць прычына пазбаўлення волі. У нас не хапае лекароў, але дагэтуль чорныя спісы, дагэтуль лекароў выпіхівалі і выпіхіваюць, забараняюць працаваць, а потом здзіўляюцца, чаму ж они ж з'язджаюць і расказваем пужалкі, што нікому в этом больше не патрэбны. З тэлевізора можна спаглядаць нешта там, не знаю, бабулі пенсіянерцы, прысіпаваць ад бабулі пенсіянерцы, у якой няма там сотні сяброў, з кім яна навучылася, якія ўжо давно працуюць у Польшы.
Я поберу не Лукашенко с экрана, а я позвоню приятелю Венемишину, ну як там, як у тебя справы? Тяжко, легко. Тому казаць можна все что угодно, але ну, не глуп і абітурыенты таксама. Яны бацькі будуць ведаць, што вось там у Івановых сын вучыцца ў нямецчыны. Пайду-ка сі пагадаю, як ён гэта арганізаваў і як яму адчушэнне. Ось і ўсё. Ну так, да, я сапраўды ведаю, размаўляў, як яно працуе, таму што карпаратыўная такое, ну, сістэма знаёмства праз, калі не наўпроста праз трэція рукі, яна працуе, і там нават тыя беларусы, якія з'ехалі, ужо нешта маюць і адкрылі там свае кабінеты клінікі, зараз там даведваюцца, там праз такое сарафаннае радыё, як кажуць іх калегі з Беларусі, і кажуць, прымі на першы час там да сябе, а там паглядзім. І адзін аднаму салідарнасці і падтрымка, яно працуе, і шмат хто так вот з'язджае, таксама ведаю. Солидарность и падтрымка, во-вторых, іншае, это просто можно разлічваць як інвестыцыя, бо калі разница ў зарплатах 4-5 разоў, можешь там на год, на полторы тратить прибыток, там, умовно кажучи, муж жонкой, наприклад, и лекары, один поедет подтвердится, жонка будет тягнуть на себе бюджет, потом наоборот. Все вместе накопить и поедут и разом. И это просто за год-два працу ў Польши и отобьют гэтые, умовно кажучи, страты. То есть, на жаль, это просто с финансового пункту гледжання з'ехаць у Польшу працаваць там, гэта выгодно. Калі да гэтага мы дадаем рэпрэсіі з боку дзяржавы, забароны і абражальныя паводзіны там ці галоўных лекароў, ці гэтых замаў, даже не галоўных лекараў, замаў по безопасности, бяспекі, якія будуць себе штурхаць, што а вось чаму там у тебе там подписка, няма подписки на, умовно кажучи, азарёнка. Забароны на пад'езд на кангрэсы без згоды рэктара, напрыклад, як у Беларускім дзяржаўным універсітэце ў Менску. Ты не можешь поехать на кангрэскай без згоды твайго кіраўніцтва, нават за свае кошты. Гэта уже, і гэта павялічыў матывацыю з'ехаць. Вось маем, што маем. Ну так, вот цытуючы прапаганду, беларуская ахова здароўя развіваецца, умацоўваецца кадравая і матэрыяльна-тэхнічная база. Ну вот пра умацаванне кадравай базы мы з вами пагаварылі. Матэрыяльна-тэхнічная. Шмат расказваюць пра вось новую там абсталяванне, новыя шпіталі, але что с фінансаваннем? Вот что выявіў ваш анализ, наколькі фінансаванне сістэмы аховы здароўя яно адпаведнае патрэбам? Па-першае, калі мы будем просто параўноўваць у голую, то у сярэднім на немца дзяржава траціць 4 разы больш, чым на беларуса свая дзяржава. Але трэба разумець, куды гэтыя сродкі будуць выкарыстоўваны. У Беларусі опять-таки можна павернуцца да хуткай дапамогі, да прыходу педыятраў дадому, да гаспіталізацыі без толку для выпалнення планаў по выкарыстоўванню пастроеных коек. Калі будем шпіталізаваць, просто поляжы, мы тебя тут полякуем. Ты можешь лекавацца дома. У Европе такое, ты лекаваўся дома, а у нас гэта преподносіць, ой, глядзіце, мы з гэтым шпіталізуем, і як гэта цудоўна. Для пацыента гэта больш шкоды, ніж пользы у большасці выпадкаў, але гэта такая ілюзія турботы. І на гэта таксама будуць выдзяляцца вялікія грошы. То есть, калі у тебе умоўна кажа, можна прывесці прыклад, што ў Менску зараз там, калі так сходу 5, калі не блытуры парадзільных дамоў, якія абслугоўваюць менавіта Менск. І у нас штогод нам на 10% зніжаецца колькасць прадзіх. Яны будуць крутіцца як могуць там затрымаем не на суткі вас, а на 3. А паляжыце на всякі выпадак, і гэта будзе павялічыць рызыкі ўскладнення. Па-першае, і траціць грошы. Калі зараз у Мінску зачнілі 2 роддамы, другі і 3, напрыклад, я перакананы, што Мінск бы нават гэта не заўважыў. Але яны працуюць, заробкі гэта меншыя з праблем, тому што гэта сотрудники перапрацоўваюць ў іншыя установы, але кошты на электрычнасць, кошты на, скажем так, падтрыманне самого гэтага фонду, яны ж будуць таксама вялікія. То есть у нас менш грошай, так мы яшчэ іх трацім на тое, каб хуткая дапамога з 3 там людзьмі прыехалі да чэкаў, якому і стала там галава закружылась. Прабачце, таксі было б дзешэвлей выклікаць. Если калі лічыць, што трэба ў шпіталь, так вызовіце таксі, яму каштоўна, і уже на гэтым сэканоміце.
Для чаго мы гоняем педиатров домой, каб им просто выдали справку, что ну так у дзіцяткі соплі і яму по нашим дзіўным законам там температура невольно ходить у садок, хотя в гэтым сэнсу таксама не шмат, но это лепей паразмаўляць с Майей Ціракулавай, яна ў гэтым больш дасведчаны. Але просто вось вам паперка, что вы можете прагуляць працу. Ну я выбачаюсь, или сапраўды там праца для лекара. Таму у нас просто гэты ресурс, нават у нас ёсць, мы не выкарыстоўваем. Што датычыцца саміх сродкаў, ну у Беларусі, на жаль, вельмі абмежаваная даступнасць да сучасных проціпапухлінных прэпаратаў. Калі мы паглядзім гэты отчет, які пісалі, толькі 60% беларусаў паспяваюць пры інфаркце атрымліваць цягам першай гадзіны якасную, як бы сказать, не просто дапамогу, так и павінна быць сучасная. У Нямецчыне гэта 95%, у Польшы 95%, то есть 30-35% беларусаў не атрымаюць яе. Можа, калі мы гэтыя сродкі бы выкарыстоўвалі па-іншаму, былі бы грошы на верталёты для санавіяцыі. Можна ўспомніць гэтую жудасную падзею з аўтобусамі беларускімі дзецьмі. Вот за імі мы скіравалі верталёт. Санавіацыя. Прабачце, а калі будзе ДТП между Лідзай і Гародняй, верталёт не пашлем? Калі у чалавека будзе інфаркт, і ён жыве за 3 гадзіны до шпіталя, ну, не павезло? Чаму інфаркт у Раіне і інфаркт у Мінске лікуюцца по-рознаму? Вось тыя пытанні, тыя праблемы, якія ёсць, і за добрымі рэляцыямі, ну, напісаць можна любы план. Можно написать, что у нас со скида никто не помре, а потом просто списать. Но когда мы будем глядеть на те лічбы, які немагчыма сфальсификовать, это смяротнасць трудоспособных насельніцтва. Ну, тут, на жаль, будзе картина не ў нашу пользу при параўнанні з Польшай. Можна вельмі хваліцца, які мы малацы, якая у нас матэрыяльна-тэхнічная база, але глядзець трэба на канчатковы результат. Колькі жыве беларус здаровым, калі ён памірае, і далее па спісе. А не казаць, што вось у него там 50 коек, а у бедного поляка 10. Так, а якая розніца, колькі, может, не ў колькасць пытання? Не ў колькасці лекарэй, які мы хвалімся, што вось у нас там 50 тысяч лекараў працуе, хотя там тоже есть падманы, маніпуляцыя, но не ў гэтым суть. Вы хваліцеся не лічбамі, там, умоўна кажучы, надою по Саюзу, а колькі малака патрабляе звычайны чалавек, які жыве ў Савецкім Союзе. Вось гэта будзе больш аб'ектыўны крытэрый. Тое, што там касмічныя караблі бардаюць прастору Вселенной, ну, можна распавядаць. Толькі да рэчаіснасці гэта вельмі вялікая дыстанцыя. Вы так, адказваючы на пытанне пра фінансаванне агулам сістэмы аховы здароўя, закранулі і ось таксама раздзел сардэчна-сасудзістай смяротнасці. То бок яно ўсё гэта атрымліваецца ўзаемазвязана. І калі мы кажам пра тое, што зразумела, што з аднаго боку здавалася б недафінансоўваецца, таму недааказваецца дапамога, але тут все складаней атрымліваецца ўся эта схема працуе. Яна гэта ўсё агульна не сказаць, што сардэчная хвароба гэта першае месца смяротнасці в прынцыпе амаль ва ўсім цывілізованым свеце, калі так казаць. І тут трэба разумець, што на гэта будзе мець уплыў не только праца з клінік, то есть да, в Беларусі можна пастроіць РНПЦ кардыялогіі, якая будзе работаць на ўзроўні найлепшых шпіталёў міра, і гэта можа быць сапраўды так, але калі мы кажам пра першы кантакт, фельдшераў, лекараў сямейнай медыцыны, і калі іх там у год у параўнанні з 5гадовым стажыроўкай пасля гэта будзе мець уплыў? Будзе. Калі мы кажам пра праграму, што наша дзяржава спаівае насельніцтва і спрыяе продажы тытуня, гэта будзе спрыяць? Будзе. Можна паглядзець на тое, што зрабіла зараз Вялікабрытанія, яны паступова будуць увогуле адмаўляцца ад ужывання палення, калі зараз там кажаш 13 гадоў, все, ты и ты, кто моложе за тебе, ніколі ў жыцці не смогуць легально набыць тытунь. І ўсё. І потому что они подлічылі, да, дзяржава имеет там вялікія кошты з гэтых акцызаў, але яна траціць больш, по крайней мере брытанская, на лікаванне тых хвароб, якія гэта вызываюць. Таму у Беларусі наша праблема яшчэ ў тым, што ў нас няма аб'ектыўнай статыстыкі. Найгоршае, што гэты даклад падсвяціў, што нават Мінаховы здароўя не ведае, што адбываецца. Як ты можаш лічыць? Тебе трэба кардыялагічную службу или ресурс выкідаваць, там ставіць новыя томографы, шукаць там, закупляць там больш стэнтаў на краіну. Ці у тебя праблема ў невралагічнай службе? Ці у тебя праблема увогуле там у эндакрыналогіі? У тебе няма статыстыцы. Калі ты давядзеш дырэктыву заўтра пабедзіць рак, на паперы яго пабедзіць можна. А
а по факту не зменіцца. І вот гэта зваротная сувязь паміж тым, што адбываецца на местах именно аховы здароўем, это найгоршыя лекары прызвычаіліся, на жаль, фальсифікаваць статыстыку і даваць тое, што іх патрабуюць. Не таму, што яны там все злачынцы, а просто таму, што ты либо працуеш так, либо ты не працуеш. Той же самый Мінздраў. Я перакананы, што больш з іх вельмі адэкватныя спецыялісты, якія ведаюць, як можна пасаць лепей. Але ў рамках сістэмы можна узгадаць Піневіча, і рэакцыя, калі ён ўсё ж таки напісаў, што трэба масачны рэжым. Як гэта так? Окрик сверху. То есть признать то, что есть проблема, яны не могуць, і приходится выкручиваться. И тому маем, что маем. Калі мы будем карать лекара за лекарские помылки, или будем карать за невыконание их планов, ну, это просто проделать круговую поруку и фальсификации. И лекар будет спрабаваць лечить правильно, максимально у умовах тых ресурсов, которые у него есть, але будзе пісаць так, чтобы за гэта не сесть у турбу, либо там не стратить працу. И вот атрымліваецца, при планаванні наступного года по фінансаванню, дзе нам патрэбна больш, дзе менш, у нас будзе каша ў галаве, мы будем фінансаваць, губляць просто грошы на тое, што может быть увогуле не патрэбна. Можа увогуле там праблемы не ў кардыялогіі, а там у траўматалогіі і ў рэўматалогіі. Гэта ніхто не ведае. І гэта самае страшнае, на жаль. Я хацеў бы звярнуцца до наших слухачоў і гледачоў. Справа ў тым, што зараз перадаць усе там табліцы, лічбы, параўнанні мы, безумоўна, ў гэтым эфіры не можам. Ну і яно не вельмі эфірна і медыйна будзе выглядаць, калі зараз спадар Станіслав пачне вось гэтыя лічбы там ці графікі паказваць нам у экран. Таму я скіроўваю усіх на старонку аб'яднанага пераходнага кабінета, дзе ёсць по-руску, по-беларуску і па-англійску, дакладней так, по-беларуску, по-руску і па-англійску версіі гэтага аналізу. Таму, калі ласка, спасылачка ёсць як у анонсе да гэтага стрыма на сайце Еўрарадыё, так і тут пад апісаннем на YouTube-канал, на старонцы YouTube-канала. Так што заходзьце і можаце больш падрабязна азнаёміцца з усімі выкладкамі. Я хотел бы закрануть яшчэ одну тему. Яна мяне вельмі, вы, калі я не памыляюся, падчас папярэдніх наших з вами размоваў гэтую тему уздымалі, але яна, я так разумею, не толькі не вырашаецца, она вельмі балючая. Гэта падрыхтоўка спецыялістаў, дакладней вось гэты канвеерны і вельмі так паскораны прынцып падрыхтоўкі спецыялістаў. Калі вы кажаце, што беларускі выпускнік дапускаецца да самастойнай працы пасля 11-месячнай інтэрнатуры, у той же час як у Польшчы, Літве і Латвіі рэзідэнтура займае 3-6 гадоў. Ну, можа, у нас больш разумныя людзі, яны хутчэй ўсё разумеюць, становяцца спецыялістамі. Можа, вот не трэба так уж адразу ганьбіць. Ну, тое, што я могу сказаць, што гэта такая народная мудрасць, што калі вакол цябе адны ідыёты, можа, ўсё ж такі ідыёта гэта ты. Вельмі было добра такое параўнанне калегі вельмі такого вопытнага уролага, які пісаў, што калісьці ардынатура гэта ўжо пасля інтэрнатуры, яшчэ там асобна трохі стаяць у постсавецкіх странах, гэта была такая практыка. То калі я прыйшоў в урологію, рэзідэнтура была там, калі не было там 3 гады. За час моей працы у нас з'явіліся МРТ, КТ, УЗИ, лазер, лапароскопія, цистоскопія і прочее. А рэзідэнтура, ардынатура, як і была 3 гады, так і застаецца. І вось у меня пытанне, а як гэта магчыма? Увесь мир лічыць грошы. Калі б гэта было магчыма зробіць за год, чаму? Чтобы только мы до гэтага дадумались? То есть гэта што па нарастаючай, і трэба разумець, што рэзідэнтура не значыць, што чалавек працуе як студэнт. Просто вось ён студэнт і ўсё. У яго няма адказнасці. Рэзідэнт 2-3 года той, хто працуе з пацыентамі сам, але заўсёды побач з ім ёсць вопытны калега, і гэта ягоная праца дапамагаць яму расці, там развівацца іншае. І ён потым здае іспыт, можа быць аўтаномна. То есть гэта буйныя шпіталі, у якіх працуюць такія ж там паліклінікі, у якіх працуюць рэзідэнты, все ведаюць, што яны рэзідэнты, і ім дапамагаюць. І гэта ўзаконена. У Беларусі можна пачытаць артыкулы на Зеркалі, добра была публікацыя педыятра хірурга, які, по-моему, зараз ехаў у Нямецчыну, калі не блытаю, які прыехаў просто, прыехаў на раён, дарослы хірург,
калі ну, старые дороги. И кажу, что я приехал, там первые там, месяцы ночных дежурств я один. То есть немагчыма резиденту дежурить одному. Это просто бредятся. И у первый год уже дежурю один. Первые там, пару месяцев я еще звоню загадчику, пытался, а что мне робить? А потом мне сказали, слушай, малый, ну разберся сам. И поклали трубку. И говорит, ну и добре, пошел в добрую школу, вось і атрымаўся вельмі досведчэнне у хірургіі, нейрохірургіі, проктологіі, даже хірургіі. Я выбачаюсь, а про пациента хтось думал? То есть так, он таленавіты чалавек, он спрабуе дапамагчы, але ці хваце будзе хапаць яго кампетэнцыі, каб дапамагчы максімальна якасна. То есть не ідзе гаворка, что беларускія лекари там злые, там бессердечные и там нешта хотят нашкодзіць пациенту. Не. Але калі у тебя только годичный досвед про ты, працаваць якасна у цяжкіх выпадках ты просто не можаш не здолець. Можна прыйсці вельмі шмат прыкладаў, калі гэта абяглася да пацыента вельмі вялікімі шкодамі, плюс перапрацоўкі і далее. Дзяржава, на жаль, пашла по пути, што ну раз не працуе двухгадичная апрацоўка, ну значыць працуе пятигадичная. Ну гэта толькі как у той сказкі про птаха і осліка, а праз 5 гадоў ці я ці шанс ці вослік. Нехта памрэ. Таму нет, гэта не працуе і на жаль толькі горш. То есть тое, што ёсць праблемы, якія ёсць, наша дзяржава здолевае зрабіць як прадэманстрацыю. Вось мы такія малацы што. І дахачлі до того, што быў прыклад у Гомельском універсітэце праз 4 месяцы інтэрнатуры чалавека уже скіравалі там на 2 тыдні, видимо, каго-то замяніць, папрацаваць самастойна у Брагіне радыёлагам. То есть он поехал працаваць сам, ну, типа, ну, разбираешься, вот доброе тебе будет навучение. Убирайте, не пробачьте, что. Пациенту не шкода. Тому, на жаль, повторюсь, что инфаркт у Менску и инфаркт у Брагине имеют две абсолютно разные исходы, можно иметь, на жаль. Давайте на завершэнне, ну, па-першае, такая яшчэ одна важная тэма про пытанне. Не нужно выдумывать велосипед. Развитый мир уже все придумал. Просто адаптируйте под себя. Сделайте медицину платной, и тогда все проблемы решатся. Но предварительно провести иллюстрацию от начальника ЖЭСа до мэра города и смертную казнь за коррупцию. Ну, давайте покинем вот иллюстрацию и смяротное покарание за коррупцию покуль что, может быть, до іншых наших эфиров. Але платная медицина, вырашэнне ўсіх пытанняў, платные послуги. Ну, пойдем з іншага боку. Па-першае, калі нехта ў свеце изобреце ідэальную сістэму аховы здароўя, можа яму паставіць помнікі, таму што, на жаль, усе сістэмы маюць свае дзюры. Гэта першае. Па-другое, не працуе так, што мы заб'ем усіх злых, каб засталіся толькі ўсіх добрыя. Так что иллюстрация так само не привядзе. Лекары як хлусілі, так і будуць першыя там года 2 хлусіць за статыстыкі, бо яны прызвычалі, што востры панкрэатыт мы ніколі не пішам, потому что ну ніколі не пішам. Гэта такая мышечная памяць, і пакалі яны не прызвычаюцца, што за гэта сапраўды не будуць караць, не на словах, што нельга не будуць гэта караць. Направлять, и они будут оборонены, например, от скарг пациентов, не так, что безнаказаны, а менавіта оборонены, это будет разбираться цивильно, может быть, нечто спрацуе. На код платной медицины у Беларуси, выбачаюсь, она так само платная. Усе платят податки, и их просто криво выкарыстоўваюць. Платная медицина, калі никто не будет платить у державную, умовно кажучи, либо у іншую страховую компанию, потому что держава зараз як страховая компания монополист гроши, а просто будзе сам себе копить, яна вельмі классная, калі у тебе няма нічога складания простуды. А калі у тебя будет онкозахворванне, ці там патрэба будзе замяніць там клапаны сердца, які будзе каштаваць там $100 000, напрыклад, спру такія кошты будуць. Тогда я выбачаю, что это естественный отбор, ёсць грошы, ёсць лекаванне, няма грошай, няма лекавання. Ну, тоже як-то крываватенько гучыць. Там платная медицина, яна не может вырашыць проблем. То есть просто вести страховую медицину, атрымаешь у 100% горш ситуацию, чем зараз. Может быть, у будучыні при стабильной ситуации к этому и можно будет прийти. Але не зараз, это просто немагчыма.
Можа быць адзіным момантам супрацы, які можна вырашыць гэта сапраўды супраца з платнай медицины. Можна прывесці прыклад Літвы, дзе калі тебе патрэбна там, не ведаю, аперацыя на глазах, ты можешь пойти у прыватны шпіталь, бо там у дзяржаўных у твоім горадзе гэта не робіць дзяржаву, зрабіць гэту аперацыю, але гэтыя грошы ж ты не плаціш сам, а береш шпіталь плаціць государственная казна. Можна паглядзець на практыку ва Ўкраіне, калі есть праграма НФЗ, калі я не НФЗ, скорее, могу блытать назву, але держава может платить приватному шпиталю, кажет, что мы вот за то, как вылечивали инфаркт, будем платить там $2000, к примеру. Приватный шпиталь, когда лічит, что это ему пасуе, и он подписывает это погоднение, Минздрав оценивает, может этот шпиталь сучасно ликовать, говорит, ну да, можете дать ему на это лицензию, и хутка допомога. Только с инфарктом может прийти у приватный шпиталь, человек своих грошей не заплатить, атрымае всю дапамогу, а прыватны шпіталь хоча грошы ад дзяржаўнага бюджэту. Вось такая балансіроўка можа памочь нам у невялікіх гарадах, калі вырашыць якіх-нибудь там, напрыклад, лекар вырашыць, што я там уже хочу на пенсію і уже не жадаю жыць у Менску, тут это шумно, брудно, поеду к себе там у вёску, там у Лагойск, напрыклад. І чаму нет, открою у тебе просто там частны кабінетик і буду працаваць як індывідуальны прадпрыемнік. І там нема лор-лекара. І яму просто будзе пацыент атрымаць да яго талончык у сямейнага лекара, гэта талончык будзе аплачаны дзяржавай без праблем. Можна дадатковыя страхавыя моменты вводзіць, але просто даваць людзям платную медицину, атрымацца можа две вещи. Па-першае, няма грошай, няма медицины, па-другое, просто даруйнуецца тое, што ёсць зараз. Калі гэта целям, што ўсё знішчыць і новае вырасце заново, ну, может быть так, але гэта там 5 гадоў пераходнага перыяда, ну, я бы не вельмі хацеў аказацца хворым чымсьці складаней там грыпу у Беларусі. На жаль, таму не, гэта не выхад, гэта просто такое вельмі дзіцячы погляд на сістэму аховы здароўя. Платная медицина гэта не выйсце. Ну і на завяршэнне, спадар Станіслав, давайте да вынікаў вашага і вашых калег аналізу, якія вы зрабілі. Ну і адразу тады, каб два разы не ўставаць, як кажуць, усё ж такі мы ведаем, што з таго боку, хоць і кажуць, што нам тут не цікава, што гэтыя збеглыя тут накідваюць, яны то уважліва сочаць. Яны чытаюць, яны глядзяць, яны адсочваюць. Ну, з аднаго боку, каб потым новы артыкул накінуць там за экстрэмізм, а з другого боку ўсё ж такі глядзяць. Але ну вот чытаюць, і прычым не першы год, як вы слушна заўважылі, вы такі аналіз робіце, а што-нибудь там з высноваў, вынікі, якія вы падводзіце, ну там как бы прыслухоўваюцца, ажыццяўляюць, робяць как бы, ну, цішком хотя бы, что это не о збеглых мы тут самі прыдумалі. Ну, вы разумееце, што нават калі ты хочаш зрабіць нешта якаснае, а цябе гэта будзе забаронена, ты будзеш старацца адаптавацца. То есть тое, што ток лекараў будзе мець для Беларусі вельмі шкоднае, на медыцыне таксама, паследствы будуць вельмі шкодныя, гэта казались вельмі даўно, і зараз дзяржава сапраўды нешта гэтаму робіць. Але каб не рабіць тое, што не рабіць тое, што патрэбна, што трэба зламаць старое і начаць рабіць як правільна, ну, 2 гады не спрацавала працоўка, будзе працаваць 5 гадоў. Тое, што казалі про то, што перараздуты коечны фонд і немагчыма казаць якасную дапамогу ў маленькім шпіталі, бо там просто не будзе вопыта у спецыялістаў дастаточнага і штодзённай практыкі, чтобы в гэтым працаваць, і гэта просто няма сэнсу. Таксама яны робяць, то есть сокрачаецца колькасць коек, зачыняюцца невялікія аддзяленні ці нават шпіталі, ствараюцца эти міжраённыя цэнтры, то есть гэта вельмі правільны кірунак. І тое, што гэты адчот, які там публічна быў кардыялагічны, а то, што не самі ж падкрэсліваюць, што ну, так не можа быць. Гэта якая-то там падманка, што у нас такая вялікая, яны спрабуюць гэтым працаваць, але пакуль не будзе хаця бы вырашаны юрыдычныя стасункі паміж пацыентам і лекарам, не будзе уведзена паняцце лекарская памылка, ускладненне і халатнасць. Калі прокурор можа таскаць лекара у следчы камітет на допыты, таму што здарацца просто звычайнае ускладненне па стандартнай, пад якому пацыент падпісаўся, што можа быць, нічога не будзе. Пакуль без дадзеных немагчыма нічога працаваць. Пакуль у нас ёсць дырэктыўная статыстыка, пакуль у нас ёсць нават угалоўная адказнасць за ускладненне,
ніколі сапраўднай статыстыкі мы не сможем атрымаць. Таму я надеюсь, што вельмі будзе гэта прапрацоўвацца, але на жаль у нас працуе тык-ток права, пацыенту няма магчымасці паскардзіцца, гэта таксама вялікая беда, і таму павінны быць это узаконена і нармальныя лекарскія палаты, умоўна кажучы, куды можа прыйти пацыент, што хірург А рабіў мне нешта шкода. Гэта будзе разабрана шчыра, але калегі будуць ведаць, калі гэта памылка не з паводу халатнасці, што хірург А бухі прайшоў аперацыйную, потому что гэта просто цяжкі выпадак і іншае, і яго за это не пасадзяць, але пацыенту будзе якая там кампенсацыя фінансавая, лекарам прапрацуем, што да, такія бываюць выпадкі, давайте будем рабіць вот так, чтобы гэта не паўтарылася, тады можна будзе шчыры разбор і будзе шчыра запісана то, што ёсць. А так калі паглядзім, што нашых хірургаў няма ускладненняў, ну гэта таксама пункце. І трэба разумець, што нам сапраўды патрэбны органы самаўпраўлення, якія будуць лекараў пачалі чуць дзяржава не таму, што гэта какой-то экстремизм, а тому, что ніхто, кроме кардыолагаў, не ведае, як лечыць інфаркт, не Мінздрава. Судебно-медицинские эксперты, якіх привлекаюць да разбору выпадкаў, яны могуць ацаніць только одно: як человек памёр, і якая там шкода была нанесена. Чаму лекар вырашыў вот так в такой ситуации, і менавіта вот так, чаму такое не зрабіў, гэта можа ацаніць только ягоныя калегі, якія робяць тое ж самае. То есть я могу ацаніць дзейнасць лекара-гінеколага, але я не могу ацаніць дзейнасць лекара-практолага і лекар кардыохірурга. Я про гэта не ведаю. У нас, на жаль, усё. У нас Мінздрав гэта вешаюць сябе, самі плануюць, самі рэгулююць, самі правяраюць, самі караюць, але ніколі ні за што не адказваюць. Тому гэта просто такі Франкенштейн, які ўжо пацяраў звязак контакт з рэчаіснасцю, таму што ён патрабуе добрых адчотаў, ён іх атрымлівае. Па факце, што адбываецца на местах, ну, гэта ўжо пытанне іншае. Таму гэта такая, на жаль, праца, якая павінна ісці, і яна павінна ісці з прызнання таго, што ў нас ёсць праблемы. Праблемы і вялікія. Так лекараў бракуе ва ўсім свеце, але ў Беларусі гэта не трэба выкарыстоўваць як апраўданне таго, што вас тысячамі з'язджаюць лекары. Іх не хапае, і трэба калісьці пачакаць. А калі мы патрабуем ад лекараў прымаць усіх сягоння, ну, мы патрабуемся не якасці і не турботе о пацыенце, а просто для картинки, што вы ж былі ў лекара. А калі нешта здарыцца, того, што на гэтым троххвілінным прыёме нешта не заўважыць, ну, так это лекар вінават. Пасадзім яго, нового прышлём. Такога ж. І просто будзем іграць у рускую рулетку. Неяк так. Дзякуй вялікі. Ну што ж, я яшчэ раз скіроўваю тых, хто хоча больш падрабязна азнаёміцца з аналізам стану сістэмы аховы здароўя ў Беларусі, які зрабілі незалежныя медыкі, то, калі ласка, спасылачка на сайт аб'яднанага пераходнага кабінета, дзе размешчаны гэты аналіз, ёсць у нас і ў апісанні да гэтага стрыма, і на сайце Еўрарады ў анонсе. А я дзякую нашаму госцю. Я нагадаю, што з намі быў намеснік прадстаўніцы па сацыяльнай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Станіслав Салавей. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся, беражыце сябе і сваё здароўе. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Конечно.